Я вельмі люблю есці. Ды не трэба вам есці. Боршч у Польшчы, то гэта проста чырвоная вада без усяго вось. Я не згодна з тым, што кажуць, у Амерыкі ўсё нашмат горш. Ці можа кожная сям'я сабе набываць за $7 хлеб? Значыць, мы не яму хлеб. Месца дасталося наркаману, алкаголіку. Лепшыя шэф-павары, ну гэта ж мужчыны. Неправільны адказ. Яны не могуць дранікі рабіць, бо бульба вельмі салодкая. Вядома, у Беларусі смачней. Вітаначкі, сябры! З вами Ласкатухі, відэападкаст, у якім мы размаўляем, абмяркоўваем, ласкочам на тэмы, якія нас цікавяць, клапоцяць. І сёння да нас у госці з Янай прыйшла Алеся. Алеся Княжевіч, кухарка, фудблогерка, аўтарка кулінарных кніг. Вітаначкі, Алеся. Вітаначкі. Вітаю, дзяўчаты. Ну і тэмы, якія нас клапоцяць, цікавяць, мы не маглі абысці тэму ежы. Тым больш, што ў нас ёсць цудоўная прадстаўніца гэтай сферы, вядомая беларуская фудблогерка Алеся. Сябры, я пакіну спасылачку пад відэа на яе інстаграм-старонку, дзе вы можаце знайсці цудоўныя рэцэпты з прыгожымі малюнкамі, апісаннямі, і не толькі рэцэпты ўвогуле. Алеся дзеліцца нейкімі лайфхакамі, гісторыямі жыцця. Таму ад душы раю. Адна з самых любімых блогерак канала Ласкатухі. Дзякуй вялікі. Воля за такі цёплы прыём. Так, ну што, я ведаю, што ў Яны было шмат пытанняў. Пачнем Яна з тваіх пытанняў. Вельмі мне падабаецца у Алесіным блогу, што гэта не проста пра ежу, а яна таксама разглядае кампаненту карысці гэтай ежы для здароўя. Для мяне гэта вельмі важна, таму што агулам для мяне вось ежа гэта не занятак гатавання ежы, які я люблю, а таксама вось я не гурман вялікі, вось каб дэгуставаць там нешта і гатаваць дзеля вось смака. А вось гэта харчаванне як паліва для цела, для мяне вось вельмі важна гэта. І Алеся вельмі шмат там пра вітаміны кажа, пра тое, вось як гатаваць гэта, каб карысна было. І у мяне вось пытанне: Алеся, а ты заўсёды любіла гатаваць? Ці ты да гэтага неяк прыйшла? Можа, у цябе ёсць нейкія сакрэты, як прыйсці да таго, каб палюбіць гатоўку? Або гатаваць прасцей? Зараз не ведаю, як гатаваць прасцей, але, напрыклад, калі я яшчэ вучылася ў універсітэце, то я нічога не ўмела гатаваць. Нават як толькі вось мы пачалі, я і моя сяброўка, мы вось выехалі з бацькоўскага дому, я ішла на заняткі, прыходзіла дадому, яна мне нейкі суп варыла. Я прыходзіла, думаю, ежа дома ў нас будзе. Таму што маё тады вось такое каронная мая страва была, гэта рэлтон заварыць і сасісак туды вот так парэзаць, закінуць. Але ўжо тады было карысна, я вось гэтай спецыі не дабаўляла, я толькі саліла. Вось некалькі гадоў вось такія мае навыкі, вось з гэтага ўсё пачалося. Ну, тады ўжо вось бацькі пачалі, бо ў мяне бацькоў свая была, як бы там агарод свой быў, і шмат чаго перадавалася. Мяса яны таксама бралі, бо яны жылі ў такім гарадскім пасёлку, і як бы ўсё ад людзей бралі, як бы ўсё сваё было. Ну, таму я нічого такога не купляла, нешта такое, малако, вось такія рэчы я купляла. Ну і пазней яны пачалі мне перадаваць, напрыклад, неяк мне фарш перадалі. Я гляджу на гэты кавалак і думаю, што мне з ім рабіць? Увогуле не ведала, што мне з гэтым рабіць. Я тэлефанавала да бацькі свайго і пыталася, што мне рабіць, ён мне казаў тады, як мне рабіць котлеты. І вось так я вось тады навучылася. І у мяне застаўся гэта, я лічу, гэта наш радзінны такі сямейны рэцэпт. У нас быў фарш, яйка, соль, перац, сыр абавязкова быў нейкі там, манка, смятана. Усё. І вось я до сих пор так раблю гэтыя котлеты, толькі ў мяне там сыр змяняецца. Ну, а далей
Так насамрэч мне проста больш усяго гэта раскрылася, мне здаецца, калі ковід прыйшоў. Таму што я перайшла на здальную працу, мой муж таксама, і мы проста сядзелі дома, замаўлялі ежу дадому і гатавалі, таму што, ну, нікуды ты не пойдзеш, і так мне было, і з хаты мы ўвогуле амаль не выходзілі, у нас дастаўка прыехала, мы распакавалі, і я вось глядзела, напрыклад, на Пінтарэсце, я шмат сядзела проста з раніцы да вечара, я глядзела на гэтыя шэдэўры і думала: "Вот жа ж людзі робяць". Яны ж гэтаму недзе вучацца, ну, як яны гэта робяць, такую прыгажосць. Я таксама хачу. І ў мяне нават недзе ёсць, я, можа, пазней пашукаю, фатаграфіі. Я это "Ожидание реальности". Я там знаходзіла на Пінтарэсце, напрыклад, сама я помню, якраз Хэллоуін пачаўся, і я такая, там быў такі рулет, ну, вы, напэўна, бачылі, такі ён быў памаранчовы рулет, і там трэба было шакалад заліць, напрыклад, павыразаць з паперы, заліць шакалад на гэтую паперу, а тады як скручваеш выкладаеш гэты ўжо шакалад, на яго заліваеш цеста, яно так запякаецца, і гэты шакалад як бы ў цеста прыклейваецца. Ну і пазней ты скручваеш, і гэты рулет як бы з прыгожымі малюнкамі, там некая ведзьма была, там некая мыш вот эта лятучая, гэта вот усё. Ну і я думаю, я так хачу. Пачалося з таго, што шакалад я зрабіла, я распусціла спартакаўскі шакалад, ён ужо быў з белым налётам такім, што ўжо трэба было проста перастаць гэта рабіць. Но я далей заліла, у меня яшчэ помню, цеста пакрасіла, ну, фарбавальнікі, ну, які фарбавальнік, які замовіла ў е-дастаўкі, такі прыехаў. Што я паеду, там на Немігу трэба было ехаць у ты цукернічу гэту краму, нешта купляць. Я яго разамяшала, я помню, нейкімі кавалкамі. Я думаю, ну, так хіба і трэба, каб гэта было. Ну і ўсё, я гэта запякла, скруціла, ён нейкі патрэсканы ўвесь выйшаў адтуль. Гэтыя карцінкі парасцякаліся, там проста нейкія кругі страшныя. Ну, так я ж не ведала тады яшчэ, што трэба гэта ўсё, як бы гэта ж доўга робіцца, а мне так выняла гэты рулет, заліла начыннем, гэта начынне з таго, што рулет быў такі гарачы, парасцякалася з бакоў гэта ўсё. І я яго так засунула ў лядоўню, скруціла. Калі я яго дастала, проста дзюравы такі, з яго ўсё выцякала. Вось. Гэта было маё гатаванне з Пінтарэста. Я пачала з самага цяжкога. Ну, трэба было пачаць з нейкіх такіх рэчаў. Я пачала з такога, што вось мне гэта падабалася, і мне трэба было гэта зрабіць. І вось так я да сіх пор так раблю. Мне нешта спадабалася, і вось я думаю, так, цяпер вось так трэба, ну, цяпер у мяне трохі ёсць больш нейкага разумення, напрыклад, як гэта зрабіць. Хаця я зусім не кандытар, і у мяне з гэтым таксама ёсць праблемы, я заўсёды гэта кажу, я гэта не скрываю. І я больш як кухар на банкетах, я больш на гэтым спецыялізуюся. Но але часта хочацца нешта такое прыгожае зрабіць, і таксама ў мяне, я псіхую, у мяне ёсць знаёмая кандытарка, напрыклад, яна ўжо 10 гадоў, і я ў яе пытаюся: "Няўжо ў цябе вось 10 гадоў, і ў цябе нешта не выходзіць?" Я гляджу, а яна кажа: "Таксама ў мяне нешта не ўсё выходзіць з першага раза, гэта нармальна". Я вот літаральна учора рабіла таксама тарту, напрыклад. З трэцяга разу ў мяне больш-менш нешта выйшла, таму што з першага раза тут новы рэцэпт заўсёды так. Заўсёды гэта нармальна, калі гэта новы не твой рэцэпт, ты яго недзе, ты адаптуеш. Па-першае, я ўсё зараз адаптую пад сябе. Я ўвогуле рафініраванага цукру ў мяне ўвогуле зараз няма нават у хаце. І таму мне прыходзіцца гэта ўсё адаптаваць пад сябе. Ну, і трэба там, напрыклад, у рэцэпце ёсць адныя складнікі, а мне трэба гэта ўсё некалькі разоў хіба зрабіць, бо часам я, напрыклад, мёд магу дадаць. Ну, таму што цяжка ўвогуле, калі там нейкія пасты, не ягады нейкія, ці яшчэ нешта, дзе няма ў прадуктах шмат цукру, то хочацца, бывае, нешта такое дадаць, каб некага адцення гэта дадало. Вядома, не 150 грам, як там было цукру, я навярну гэтага мёду. Лыжку нейкую там дадам, але ўсё роўно з-за таго, што ты гэты цукар убраў, гэта ўжо другая вага, і трэба гэта падбіраць.
Таму вядома, яно ўсё развальваецца, і так яно ідзе. Але мне вельмі ў гэтым дапамагло, вось я казала ковід, я тады пачала блог весці, выкладаць нейкія відэа рабіць, нейкія простыя рэцэпты, якія ў мяне атрымліваліся. А пазней, калі вось я пераехала ў Польшчу, я пачала працаваць у гатэлі. Ну, і вось там пайшла самая вось гэта вось, як бы навуковая мая стадыя. Як бы мне было нейкае такое разуменне, але самая праца і самыя асноўныя навыкі, я лічу, што я там здабыла. Неяк так. То бок адказ, як ты гэта палюбіла, ты, атрымліваецца, проста час займела. Вольны час у цябе атрымаўся падчас ковіда, і ты знайшла гэта. З аднаго боку так, а з другога боку я вельмі люблю есці. Гэта вельмі важна. Я, напрыклад, ну вось для мяне цяпер з'есці там, адварыць макароны з котлетай, ну мне не хочется такога есть. Мне просто не хочется, я буду носом крутить, пойду попью и всё. Это з мяне бывае смяецца муж, што я зажралася ўжо. Я кажу: "Ну, просто уже не хочется". Я сама так иногда думаю часам, что я працую з ежай, у мяне амаль кожны дзень я працую з ежай. І у мяне кожны дзень гэта нешта там робіш, і яно сапраўды мне ўжо абрыдла часам. А бывае наадварот, хочацца вярнуцца вось да нечага такога, тых котлет насмажыць, картошкі адварыць, зрабіць памідораў з агуркамі са смятанай замяшаць. Гэта трэба проста як бы пераацаніць, што для цябе важна. Ты хочаш проста з'есці гэта паліва сабе, проста каб твой арганізм працаваў, ці ты хочаш проста гэта як ты хочаш? Ты хочаш гэта з'есці вачыма, прыгожа, ты хочаш пасядзець, ці ты проста хочаш па-хуткаму гэта з'есці і пайсці. І табе ўвогуле, не ўсім жа ж людзям, не кожны патрэбна, каб ён, не ведаю, насалоджваўся гэтай ежай, любіў гэта, і гэта нармальна, бо ўсе мы розныя, нехта любіць, а нехта не. Таму гэта абсалютна нармальна. Як нехта не любіць гатаваць, для таго ёсць кухары, для таго ёсць тая прафесія, што хто не любіць гатаваць, яны павінны да іх звяртацца, каб яны для іх гатавалі. Вось так. Ну, гэта ўжо для зусім зажратых, хто можа сабе асабістага кухара дазволіць. Дарэчы, вось наконт таго, што ты сказала, што табе не хочацца часам есці, калі гэта проста макарохі там з котлетай. Вось у мяне доўгі такі шлях быў да стасункаў з ежай. Я як бы маленькая была, заўсёды такая пухнатенькая. Але я ніколі не сидзела на дыетах. Мне як бы сваякі там, жаночы бок заўсёды сидзеў на дыеце, а я такая пухленькая, я такая: "Я не буду, я ведаю, што гэта будзе да срываў прывядзе, што гэта можа наадварот прывесці да яшчэ горшай сітуацыі". І я заўсёды думала, у мяне ёсць час, мне яшчэ там 12 гадоў, я да 30 неяк дахудзею. Вось, і ведаеце, калі я як бы реально стала ўжо, разумець, што я ўжо не пухнатенькая, я нармальная. Калі я пачала ставіцца да ежы, што калі гэта не прыносіць мне асалоды або карысці, я просто не ем. І калі я кажу вось асалода, гэта і калі задумацца, калі не спяшацца, а вось рэальна паглядзець на гэту ежу, просто там на макароны, ці там, на нешта такое вось, што ты прыгатаваў. Часам глядзіш і думаеш: я ж не хачу ўжо больш есці. Вось, калі не спяшацца, не есці на аўтамаце, або я не надта і хачу гэтай, вось канкрэтна гэтай ежы. Ладно, мне трэба паесці, у мяне нічога зараз няма, але канкрэтна гэта не варыянт, што я неймаверную асалоду атрымліваю. То бок можна з'есці зусім трошкі, чыста каб не быць галодным. А ўжо потым, калі ты вырашыш, так, гэта ежа для асалоды, я зараз штосьці куплю ці прыгатую, і я вось буду кожны вось гэты кавалачак, я буду яго з асалодай есці. А калі там для карысці, я лепей ужо з'ем і не буду заўважаць, што гэта не супер і смачна. То бок вось проста звяртаць увагу вось на ежу. Вось у моманце быць, як модна казаць, гэта вось штосьці, што для мяне вельмі дапамагло у стасунках з харчаваннем і ўрэшце для здароўя. Таму што, як аказалася, вось усе гэтыя шматлікія там дыеты ці парады, як харчавацца, урэшце рэшт яны прыводзяць да таго, што ты мусіш навучыцца
сам адчуваць сябе. Вось як твой нос, як твой страўнік зараз агулам адчуваюць гэту ежу. А, вось. А, так што мне вельмі адгукаецца, што вось у цябе такое самае, што я лепей не з'ем, чым з'ем тое, што не супер нейкае смачнае ці карыснае. А ў мяне вось да цябе Яна пытанне, калі ты перайшла, ці ты падлічвала калорыі? Ці ў цябе было такое? Вот што ты вот А, у мяне я б сказала, паколькі я заўсёды сачыла за харчаваннем з 8 гадоў недзе я там разбіралася ў тэме. Я б не сказала, што у мяне вось я лічыла калорыі, там 1200 калорый мне трэба, але я як бы заўсёды чытала этыкеткі. Так, ого, калі ў мяне там есть выбар, напрыклад, узяць нейкі ёгурт, і я і той ёгурт прачытаю, ну, калі вялікая разніца там у бялку і ў цукры, я ўжо як бы вазьму той ёгурт. То бок не было мэты нейкую лічбу атрымаць, але была мэта, што калі я люблю і там тваражок Казка і тваражок там Данон, я такая, ну, я лепей вось гэты вазьму, таму што абое я люблю, а гэты ўсё ж такі як бы менш там калорый ці больш бялку. То бок гэта як бы на прашыўцы я ўжо ведаю, колькі там ідзе калорый. Нават калі я рыс беру, я ведаю, што ну гэты рыс і гэты рыс гэта розныя харчовыя вартасці. То бок не было падліку калорый, але ну не, як бы падлік калорый ён заўсёды як бы ну, ведаеш, як там з коштам, як там з калорыямі ты ведаеш па змоўчанню, але не было мэтанакіраванага пахудання вось з калорыямі. Просто было накіраванне да мінімуму калорый і максімум вось там волокон, белку, вітамінаў. Ну так. Давай вернемся да тваіх вось кулінарных прыгодаў. Вось ты, атрымліваецца, вельмі любіш смачную ежу. А што вось рабіць тым, хто таксама любіць смачную ежу, але ў іх няма часу? Ёсць нейкія парады? Ці зусім У рэстарацыю пайсці. Напрыклад, я ну, не скажу, што я, напрыклад, я не люблю вось гэтыя, як зараз зойдзеш у Інстаграм, і там кожны другі нутрыцолаг, который хочаце там за сабе час не траціць на ежу, вось вам там на тыдзень куча кантэйнераў і замарозкі, вот это загатоўкі, замарозкі на тыдзень, альбо на і што яны там толькі не робяць. Я вось гляджу, яны там сабе сырнікаў насмажаць, гэтыя ў пакеты паскладаюць тыя пластикавыя, завакуюць і ў маразілку, і потом вы достанеце і будете есці. Ну, і яны гэта кажуць, што гэта карысна. Ну, дзе гэта ўжо будзе карысна, і як я ведаю людзей, яны ж яшчэ гэта зробяць 10 раз, яшчэ дастануць, размарозяць, перадумаюць, замарозяць, яшчэ 10 раз гэта будзе марозіцца, бо ўсе мы людзі, ну, ўсё і так вядома, як гэта будзе. Таму я заўсёды як бы супраць гэтых вось такіх замарозак, і я і дома заўсёды, мне нават ну, няма нейкіх такіх, каб там мяса ляжала нейкае замарожанае, я заўсёды стараюся браць свежае і так сабе лічу, каб я магла яго з'есці вот на 2 дні, і мне дастаткова там бліжэйшае. А каб хутка, самае хуткае, што, напрыклад, можна зрабіць, гэта вось проста каб шмат бялку было, купіць самае простое, альбо грудку курыцы, альбо індычкі сабе купіць, узяць яе вось такія кубікі, хуценька парэзаць, і да гэтага гародніны. Шмат гародніны, я люблю, напрыклад, там кабачок, што там яшчэ, перац можна туды. Ой, апошнім часам я зараз фанат гэтага пора, лук-парэй, цыбуля-парэй, пора гэтага нарэзаць, яшчэ нейкіх, адным словам, узяць вашу любімую гародніну, асабіста на вячэру, калі пасля вот цяжкой працы прыходзіш, табе нічога не хочацца, бярэш гэту гародніну, проста наразаеш на кавалачкі, да міскі, туды вось гэту булка тарта, панерку, вось, паніровачныя сухары пакінуць туды трохі, спецыі самыя нейкія там вашы любімыя,
Я люблю чабор, напрыклад, туды кінуць, папрыкі можна молатыя кінуць. І ўсё гэта вось арэгано добра будзе. Гэта ўсё перамешаць, калі вы не веган, напрыклад, пармезанам дробна сцертым, гэта ўсё вось так перамешаць, даць туды аліўкавага алею трошачкі, на паперу ў духоўку 20 хвілін. Всё, вы займаецесь сваімі справамі, гэта запячэцца, і гэта вельмі смачна. Тады дастаць гэта, можна сабе купіць прыгожую пасуду, разлажыць сабе на талерачку. У мяне зараз ёсць кветкі растуць, я заўсёды люблю сабе кветачку нейкую яшчэ сарваць, палажыць, пасыпаць. Напрыклад, у мяне расце чабор цытрынавы, ён вельмі такі пах дадае. Увогуле летам гэта дадае дадатковую такую асалоду да ежы. Размарынам свежым пасыпаць. Ну, гэта такія рэчы, которые лёгка, я лічу, нават у Беларусі гэта можна знайсці, таму гэта пасыпаць, сесці, вядома, выключыць усе гэтыя гаджеты, выйсці з тиктокаў і з інстаграмаў і проста падумаць, не ведаю, я заўсёды сажуся і думаю пра нешта такое, што я вось сёння зрабіла, і які ўвогуле мой дзень быў. Ці я нешта карыснае ў гэты дзень зрабіла, ці ўвогуле, як мой дзень прайшоў. Бывае, мы з мужам размаўляем, калі вячэраем разам. Просто, гэта ж недоўга, 20 хвілін знайсці для сябе і проста есці гэты кожны кавалачак, і проста асэнсоўна. Не так, што ты вось ясі і проста закідваеш, не думаючы. І гэтыя смакі, яны потом самі да цябе прыходзяць, і табе ўжо наступным разам хочацца, можа, не ведаю, там, нейкія зёлкі дабавіць, свае спецыі. У мяне знаёмыя, якія вот пачалі, яны ўжо так, у нас ёсць такі, як Amazon, Allegro, ёсць тут такі сайт, і яны ўжо там замаўляюць спецыі сабе кілаграмамі. Яны: «Ой, вось нам падабаецца там, а мы таго купілі, а мы з тым эксперыменты паставілі». Ну, і гэта ж для сябе нават цікава, ты ж робіш, нешта дадаеш, для сябе адкрываеш нейкія новыя спалучэнні, смакі. Проста падумаць пра сябе, што ты гэта робіш для сябе. Проста вось гэтыя 20 хвілін. Бо мы жывём зараз у такім тэмпе, што нічога не паспяваеш. А вось проста 20 хвілін, гэта не так шмат для сябе выдзеліць. Яшчэ 20 на гатаванне. Вось 40 хвілін. Но ў тыя 20 хвілін, як гэта гатуецца, можна заняцца нечым, якімі таксама дамовымі справамі. І гэта не будзе неяк супер шмат часу забіраць. А я вось хацела такое пытанне, тыпу сваю гісторыю. Вось я літаральна недавно глядзела відэа таксама у нейкай блогеркі, нутрыцыёлага, там яна распавядае, што вось людзі сабе там робяць такую палезную карысную талерку, там і грэчку, і нейкую курыцу, і там і гародніну, і нібыта наеліся, але яны не дасягнулі гэтай кропкі атрымання асалоды ад ежы, і потым яны яшчэ ходзяць і думаюць, а чым мне дагнацца, таму што без цукру няма разумення, што ты атрымаў асалоды ад ежы. І я вось точна ў гэтай кропцы. Я, напрыклад, там паем, але мне кожны прыём харчавання закончваецца трэба чымсьці салодкім. Інакш я проста буду хадзіць і там думаць пра гэтую ежу. І гэта, конечно, ці мучным, ось нават моя праблема это салодкае, мучное, мне абавязкова ось трэба 3 разы на дзень есці. І я вось думаю, вось халера, навошта чалавецтва такое прывязанае да ежы? Чаму вось нельга прыдумаць у будучыні нейкі ўвогуле там цюбік з карыснай ежай, табе выдаў, ты там яго выпіў з усімі вітамінамі, і пашоў. Навошта вось выдумляць гэтыя рэцэпты, там штосьці. І адкуль это ўвогуле прыйшла прывязанасць да ежы? Ці гэта з нейкімі войнамі і голадам, што ў нас ось у Савецкім Саюзе быў жа ўвогуле культ ежы, што ты пакуль цябе не перакормяць, ты там ад бабулі не паедзеш. Ці гэта прям са стварэння чалавецтва з гэтых першабытных племёнаў гэты культ ежы? Я не разумею. І я завязана на гэты культ ежы, не ведаеш, як адтуль увогуле вырвацца, таму што з аднаго боку, я не люблю гатовіць. Мне, напрыклад, калі я жыла адна, і таксама ось калісь у студэнцкія гады, мне нармальна было кавалак хлеба там з каўбасой і пайшла. Але потым, калі я выйшла замуж і была 100 гадоў у дэкрэце, у якім я насюль знаходжуся, мне было вельмі мала рэсурсаў, каб рабіць нейкія іншыя, рэалізоўваць сябе. І я навучылася вельмі добра гатаваць і шмат. Вось, то бок я не таму, што я любіла гатаваць, а таму, што мне не было чаго рабіць. Вось.
Але ўвогуле я, калі дзеці ў школе, мне так нармальна таксама пайсці і там проста з'есці сэндвіч, тому што мне лянота, это ж трэба яшчэ салат, яшчэ там яшчэ нават рэзаць, мне ўжо лень. Ну, карацей, такая гісторыя пытання, чаму мы так прывязаныя да цукра і як з гэтай цукровай пасткі вылазіць? Вось тым, хто некаторыя кажуць: "Ну, проста вазьмі да не еш, ну што тут такога?" Ну, але любы чалавек, які, ну, у залежнасці, да, ну для яго не проста вазьмі да не еш. Можа, вось Яна і Алеся, гэтыя ўжо прасунутыя ў правільным харчаванні здаровым, адкажаце. Ну, у мяне як бы я скажу не пра кулінарную частку. У мяне ёсць такая тэорыя, гэта не тычыцца толькі цукру, гэта тычыцца любой залежнасці. А, У кожнага яны свае, мне здаецца, у кожнага ёсць нешта такое. Я не буду казаць пра свае, але як бы ёсць, а гэта не цукар, гэта не ежа. Мне здаецца, што дапамагае асноўнае, што дапамагае, гэта шукаць, мэтанакіравана шукаць, што табе вельмі падабаецца. Вось глобальна нейкую знайсці асалоду ў жыцці, якая можа замяніць вось гэтую залежнасць. Таму што вось як ты вельмі трапна заўважыў, што нейкая кропка ёсць, што ты хочаш ад ежы адчуць асалоду. Ты мусіш знайсці гэту асалоду не ў ежы, а ў нечым іншым. Напрыклад, вось зараз шмат хто ў тэлефонах вельмі часу бавіць і не могуць там спыніцца, кажуць, там таймер паставілі, там нейкую аплікацыю. Праблема не ў самім інстаграме, не ў соцсетках, а ў тым, што па-за межамі гэтага няма нейкага вялікага сэнсу, місіі, няма таго, што вось крылы табе даеш. То бок трэба наўмысна шукаць, вось што табе спадабалася. Ты робіш тое, сёе, спрабуеш рознае з мэтай, што мне трэба знайсці, што я раблю, і я адчуваю, што я захоплены. Мне нічога не патрэбна, акрамя гэтага. Вось настолькі вось захапленне, калі адчуеш, тады ты мусіш сабе вось як бы запісаць: "Ага, я вось гэта люблю". І гэта само не заўсёды прыходзіць. Нехта вось у дзяцінстве хадзіў на розныя кружкі і знайшоў, што ён там любіць тэнісам займацца, і для яго гэта заўсёды стала прафесіяй. Але шмат людзей не знайшлі гэта. І калі гэта не знайсці, гэта можа вылезці ў самыя розныя праблемы. Можа вылезці ў праблему, што ты не можаш прафесію знайсці, якая табе падабаецца. Можа вылезці ў тое, што ты ў тэлефоне сидзіш, хтосьці піць пачынае, хтосьці есці, а хтосьці проста жыве без асаблівых такіх моцных праблем, але ён адчувае сябе паўжывым, што ён проста існуе. Па-рознаму гэта можа выліцца. Гэта, мне здаецца, вось пра пошук сэнсу ў жыцці, пра пошук вось таго, што цябе натхняе і дае вось захапленне. З ежай вось ты сама, напэўна, можаш заўважыць, што ты ясі, не ясі, калі ты нечым захоплены. Там праект нейкі робіш, і ты такі: "Якая ежа? Якое мучное?" Ты проста пра гэта не думаеш, таму што табе гэта кропка насычэння і асалоды, яна ў нечым іншым знаходзіцца. І вось гэта трэба заўважаць і неяк планаваць сваё жыццё, час, каб вось гэтых момантаў насычэння па-за межамі стала была як мага больш. Само яно не заўсёды прыходзіць, асабліва вось з дзецьмі, калі там з сямейнымі нейкімі адказнасцямі, там ужо ўсё распланавана, калі ты нешта хочаш, ты лепей скажы ўсім вакол, што з гэтай гадзіны да гэтай мяне не існуе. Ну, то бок, таму што ты ўжо асэнсавала, што гэта твоё захапленне, гэта тое, што дае табе насычэнне ментальнае, і тады вось ежа ўжо адыдзе на іншы план, і шмат чаго іншага адыдзе на іншы план. У тым ліку і соцсеткі. У нейкі момант я вельмі шмат сидзела ў тэлефоне, я паставіла там аплікацыю, каб ён там праз 2 гадзіны на дзень мяне выключаў. У мяне была ломка, пасля 2 гадзін я сидзела і рэшту дня думала, што там адбываецца. То бок гэта не было рашэння, я ўсё роўна, як бы не вызвалілася ментальна. А вызвалілася, калі пачала тое-сёе рабіць, што мне вельмі падабаецца, і тады ўжо як бы у мяне няма часу, гэта проста не так цікава, гэта не так насычальна у параўнанні з чымсьці іншым.
Вось гэта такі псіхалагічны адказ, але што там па харчовых хітрыках кулінарных, это вось Алеся можа дасі нам некалькі парадаў, рэцэптаў, як абысці мучное вось цукровае. Гэта я адразу скажу, як некаторыя думаюць: "Вось перастань ты есці", гэта як сказаць алкаголіку: "Перастань з заўтрашняга дня піць", і ўсё, ён ужо табе і перастаў піць. Но гэта такая самая залежнасць, і проста ты вось нават як ты сабе ў галаве гэта паўкладаў, ты проста не возьмеш і не будзеш, не перастанеш вось есці, асабліва калі толькі выйдзеш з хаты, і на каждым кроку гэтыя саблазны. Ад крам да нейкія цукерні, да ўсюль гэтыя цукары, ну, проста толькі дзверы адчыняеш, выходзіш за дзверы, ўсё, і ўжо ўсё, цябе ўжо не спасці. Ну, дарэчы, у мяне так было. Напрыклад, мне было з аднаго боку, мне то, што я вось так працую з ежай, мне гэта дапамагло, а з другога боку мне было вельмі цяжка, таму што, напрыклад, на самым пачатку у нас разам была цукерня, вот яна была побач за сцяной у мяне. І яны як бы пастаянна цэлы час нешта рабілі, і там: "А вось нешта новае, трэба на дэгустацыю, трэба гэта на дэгустацыю". І мяне было так, што неяк у мяне вось там некаторы час, кожны дзень я на талерцы нейкіх 5 новых дэсертаў магла мець, і я іх магла проста з'есці. І гэта не то, што я там нешта смакавала, нейкую асалоду атрымлівала, гэта проста было вось такое, проста запхацца. Табе далі дэсерт, і ўсё, і ты гэты цукер, яно такое прыгожае. Яно ў выглядзе, ой, там быў якраз дзень святога Валянціна. Яно такое прыгожае, такое сардэчка, чырвоненькае, аж блісціць, і ўсё золатам пасыпанае. Гэта трэба есці. Як гэта не з'есці? Табе даюць яшчэ і на халяву, і ты гэта не будзеш есці. І ну, яно ж усё так выглядала, і гэта, ну, насамрэч мне было вельмі цяжка. Ты прыходзіш на працу, і ў цябе ўжо пад носам стаіць вось гэта ўсё, вось гэтыя круасанты, а пазней проста я неяк, мне быў вольны час, а дзяўчатам трэба была дапамога, і ну, як бы я прыйшла да іх на дапамогу, і я проста паглядзела ўвесь гэты працэс, проста як ад зера, як яно ўсё робіцца. І пасля гэтага, а да гэтага ў мяне было такое, што вось я пераела, і мне, можа, некалькі дзён, можа, дня 3 так страўнік балеў. І я кажу: "Ну, это немагчыма проста. Это не з-за таго, што я гэтага салодкага, гэта і так было". Ну, я, значыць, прыйшла паглядзець увесь гэты працэс, як ён робіцца. І насамрэч, калі раней, я думаю, альбо у нейкіх такіх, нейкіх маленькіх лакальных такіх цукернях, там, магчыма, калі самі людзі, ну, не на такую масавасць робяць, а ну, там некае, там, не ведаю, 2 пірага спякуць на продажу, ці нейкія там 2 тарты зробяць, то, магчыма, яны ўжываюць там якасныя складнікі і так далей. А тое, што я ўбачыла ў цукерні, которая вось у нас банкет, напрыклад, кожны дзень там 300, 500, 600 чалавек у дзень было, і там 3 чалавека працуе. Вядома, што ім трэба гэта зрабіць хутка, гэта масава, трэба ім паспець гэта зрабіць. Часта гэта рабілася, напрыклад, за 2 дні да імпрэзы, і гэта проста. Гэта выглядала так, як Яна, напэўна, у цябе на працы гэта выглядае. Я зараз табе раскажу, як гэта выглядала. Там браўся вось такі вялікі кантэйнер, у іх проста была такая вялікая шафа, і там проста стаяла куча банак, на которых просто написано, я вось гэта без усякага, просто хімічныя формулы панапісваныя, і яны: "А возьми тую банку, і проста вось гэта вот усё вот так сыпалася ў гэты кантэйнер, там просто парашок, там сыпаўся вот гэты хімічны парашок". Ну, ніхто, як бы, я думаю, хто працуе, так бы, ну, так усё і робіцца, калі на масову ідзе. І ну, ніхто гэта не ўкрываў нічога, гэта, ну, нармальна, усе аб гэтым ведалі. Усё гэта засыпалася. Не ведаю, можа, там яшчэ яйко якое дадуць з такіх, з карысных рэчаў. І я пабыла з імі 2 дні, і я такая думаю: "О, цяпер я ведаю, чаму мне страўнік балеў 2 дні". Я проста не прывучана да такога ўвогуле. Як я ну, напрыклад, так раней мая бабуля рабіла нейкі пірог, то гэта яйка, масла, і то яйка это ад дамовых кур было, масла таксама дамовае, мука, і гэта ўсе складнікі былі. І яшчэ яблыкі свае возьме, і ўсё.
Ну, такое яшчэ можна з'есць. Ну, і вядома, цукру таксама сыпалі шмат нашы бабулі. Але тое, што зараз робіцца, гэта такі жах, і яно ўсё такое прыгожае. Яно мала таго, што ўсё вось гэта зрабілася з гэтых парашкоў, пазней, каб гэта прыгажосць была, ну, усе ж думаюць, вось такія тыя дэсерты, яны як бархатныя такія выглядаюць. Боже, як это называецца? Ён такі называецца бархатны пыл, хіба ці неяк так ён Самі называецца. Ну, я не ў цукерніцтве не вельмі, але вось ён такі выглядае, як такі так, пасыпаны такі аксаміт, і яго закладаюць, вот як вы бачылі, вось як сцены красяць. Вось такі божачкі, як это называецца? Я забыўся. Карацей, кулінарыя гэта нешта паміж хімічнай тэхналогіяй і будаўніцтвам. А так і ёсць. А яны купілі яшчэ сабе ў будаўнічай краме, таму што ён таннейшы быў, потому што як для цукерніцтва, то ён там ён так у далярах не скажу, але ў злотых там на 2000 злотых даражэй быў гэты апарат. Яны, значыць, купілі ў будаўлянай краме, туды закідвалі гэты аксаміт, гэты парашок, і вось так нармальна, літаральна па гэтых дэсертах 600 штук гэтых стаіць, ну так па ім паліваюць. Тады бяруць гэта золата яшчэ, гэтым золатам яшчэ пасыпаюць, а наканец, каб гэта ўсё блісцела, яшчэ апрысківаюць, каб яно ж яшчэ стаяць 2 дні павінна і выглядаць яшчэ павінна. І ўсё гэта так запрыскана. Я так пастаяла, за галаву ўзялася, думаю: «Божа». Я неяк у мяне не было часу, у нас там сапсусь практыкант быў, і мы нарабілі вот гэтае пэста было зробленае, і ён яго проста выліў, проста яно вот развярнулася і ўсё. Ўсё было на падлозе, а нам трэба было, я не помню, каля 5 літраў, нешта, нам вельмі шмат трэба было, а часу гэта рабіць зноў у нас не было. І я помню, мы заказалі гатовае пэста, з нейкіх такіх больш-менш мы яшчэ складнікі глядзелі, і я кажу, мне так совесна тады яшчэ было, вось на той працы, што мы заказалі. Я кажу: «Божа», я пайшла за сцяну, паглядзела, з чаго яны робяць, а мяне яшчэ, я думаю, мне яшчэ совесна было. Таму для мяне гэта было хутка. Мне проста псіхалагічнае асазнанне прыйшло, з чаго гэта робіцца. Я пачала з таго боку. Ну, але далей я пачала раскладаць, я тады чытаць пачала шмат. І да таго ў мяне ў сям'і ёсць такая праблема, напрыклад, цукровы дыябет быў у маёй бабулі, у маёй мамы ёсць, і калі я вот зараз хадзіла, нейкія баданні рабіла, то мне таксама як бы казалі, што трэба як бы асцярожней быць з цукрам. І я сама сабе проста, што для мяне гэта больш як здароўе, і я пачала, на пачатку было вельмі цяжка, я пачала змяншаць проста сам цукар. Напрыклад, так там было недзе ў рэцэпце 150 грам, то я ўжо там, напрыклад, 80. То есть я пачала сабе змяншаць эту даўку. Далей, увогуле, у мяне неяк скончыўся цукар, і я падумала, чаму бы не. Я купіла ад людзей мёд і пачала як бы мёд дадаваць. Я зразу падумала, што вось у той жа прапорцыі, для мяне гэта было як бы шмат, і я пачала, увогуле, я дайшла зараз на вялікі вось такі нейкі пірог. Я нармальна магу даць толькі лыжку мёду, і для мяне гэта будзе дастатковы. І салодка гэта будзе. Нават калі там не будзе, напрыклад, не ведаю, бананаў альбо яблыкі, якія даюць такую салодкасць добрую, для мяне гэта будзе нармальна. Таму вось так. Але гэта, вядома, трэба узяцца за сябе. Таму што, часам, калі ты ідзеш і глядзіш на вось гэту прыгажосць, таму што мы ж часта вачамі, і нам гэта хочацца больш. Ды калі бачыш гэтую прыгажосць, вось усю гэту засыпаную нейкімі дэкарацыямі, дэкараваную, і яно проста хочацца з таго, што яно прыгожае. У мяне заўсёды, як у гэтым, як мемы гэта ёсць, што там, дзе дзіця ідзе з мамай, і там: «Я хачу марозіва», у нас ёсць марозіва дома, і там вісіць, я не ведаю, дубец які-небудзь ці яшчэ што-небудзь. То у нас зараз у сям'і мы недзе ходзім, і там бывае мой муж нешта скажа, і я кажу: «У нас ёсць там, напрыклад, нейкі дэсерт, у нас ёсць дэсерт дома». І ён з мяне смяецца: «Наш дэсерт дома, якія-небудзь ягады ці яшчэ што-небудзь». Таму гэта трэба
паступова, адназначна я скажу, што не трэба гэта вось кідацца, таму што я неяк калі яшчэ ў Беларусі была, я паехала сабе на камароўку, думаю, цукар не ем, 2 кілаграма гэтай стэвіі купіла. Думаю, всё, я цяпер буду здарова харчавацца. А я щось її замішала, а яна ще такі, ну, для мяне гэта быў такі пасмак яшчэ нейкі паскудны. Думаю, боже, і не смачна, а потым яшчэ і прачытала, і не карысна, і не смачна, і не карысна. Ще й грошы, і ще й даражэй у 3 разы, чым цукар. Думаю, боже, навошта мне гэта? І ўсё на гэтым тады і скончылася. Таму трэба вось неяк падумаць і пачаць вось так, як кажу, патрошачкі гэта ўсё зніжаць. І ну, гэта такая вялікая праца. Не ведаю, камусьці гэта можа, для кагосьці гэта хутчэй, у кагосьці гэта можа заняць і год, можа і 2, і ну, гэта, я думаю, абсалютна нармальна будзе. Ты, дарэчы, вельмі класную думку сказала пра паступовае зніжэнне, таму што нас вельмі нашы смакавыя рэцэптары звыкаюцца. Вось людзі, якія, ну, усе мы як бы ведаем, як было ў Беларусі, да, там, канешне, можа не карысна, можа там і зашмат цукру, але агулам, калі параўнаць з Амерыкай, даволі яшчэ нічога. І я ведаю, што ўсім людзям з Беларусі, якія прыязджаюць у Амерыку, ім амерыканскія ўсе дэсерты абсалютна не смачныя, таму што там настолькі цукру, што ты не адчуваеш ніякіх іншага смаку, акрамя вось это вельмі салодка прытарнага. Амерыканцам ок, таму што яны з дзяцінства прывыклі да такой колькасці цукру. І я, напрыклад, калі гатую штосьці па амерыканскіх рэцэптах, то я проста адразу ведаю, што надо ў 3 разы меней цукру класці. Вось там торт, кажуць, столькі мукі 200 грам, там, напрыклад, і 500 грам цукру, ты адразу, о не, я толькі там 100 ці 50 пакладу. Вось. І што, калі сабе, напэўна, прывучаць, вось кожны раз, там, сёння печеш штосьці, взяў там трошкі меней цукру, потым той цукар на штосьці замяніў. У мяне быў даволі сумны таксама эксперыменты са стэвіяй. Я пасля нараджэння другой дачкі падсела на ўсякіх блогераў, якія вось усё здаровае харчаванне, і ў мяне, напэўна, было 5 там відаў мукі, якая толькі не была, усе гэтых новамодных і стэвія. І калі ты кожны раз, калі ты прыгатуеш, ну гэта нейкая херня, которую ты есі, думаеш, блядь, і выкідаеш у сметніцу, ідзеш свой нармальны цукар есці, там які-небудзь торт набываеш у краме. Вось, таму да, класна. І яшчэ, як мы плаўна перайшлі, вось не магу не падзяліцца, таму што гэта вялікі боль параўнаць, напэўна, нейкую ежу ў Беларусі, у Амерыцы, у Польшчы. Мне вось пытанне, Алеся, цікава да цябе, ну а потым мы з Янай можам пра Амерыку распавесці. Ці наколькі адрозніваецца ўвогуле харчаванне ў Польшчы і ў Беларусі? Таму што з Амерыкай вельмі, ну, у Амерыцы вельмі шмат перапрацавана ежы, вельмі салодкая, вельмі салёная, ну, не гледзячы на то, што там ты можаш купіць і, як кажуць, і свежага, але, ну, вельмі такога. А вось Польшча і Беларусь, ці наколькі адрозненая? Па карысці і па смаку ўвогуле? Ну, вядома, у Беларусі смачней. Ну, увогуле кухні ў нас такія падобныя. Ёсць некаторыя рэчы падобныя, напрыклад, як дранікі, плацкі земнячаныя у Польшчы, яны таксама. Я ім скажу, што дранікі нашы, яны кажуць, ну, у нас таксама ёсць, гэта таксама нашая страва. Бабка, напрыклад, што ў нас такога? Ну, бігас у мяне ў сям'і таксама рабілі. Тут, ну, у мяне бабуля з Польшчы была, яна полька была, таму у мяне стравы. Адзінае, што, напрыклад, ну, я не ведаю, ці вы ведаеце боршч у Польшчы, то гэта проста чырвоная вада без усяго. Вось это польскі боршч, это вось вада. У іх яшчэ прадаецца, ёсць такі парашок, яго проста ў кіпяток можна закінуць і размяшаць, вось вам будзе боршч. Яны гэта вось калядная страва, боршч, і робяць да гэтага такія міні-пельмені, як у нас называюцца, ушкамі называюцца. З такога для мяне было дзіўнае, напрыклад, калі яны робяць нейкія вось салаты, такія звычайныя нейкія там, што там у нас так, ну, вось тыя самыя агуркі і памідоры, такія простыя, проста з гародніны, вось салат такі, который вось у кожнага там на гародзе расце, то яны вельмі шмат дадаюць цукру. Проста воцат і цукар, гэта, я кажу, гэта аснова хіба польскай кухні. Вось, ну, гэта для мяне было, на гэта перастроіцца было цяжка, таму што вось мы робім нейкія стравы такія, назва тая самая,
Я раблю па-свойму, падыходзіць, калі я працую з палякамі, падыходзіць паляк, яшчэ цукру зверху і воцтам яшчэ паліў і кажа: «Вот цяпер гэта будзе клас, гэта будзе смачна». А я думаю: «А цяпер у мяне будзе, як я гэта з'ем, страўнік 2 дні балець». Вось гэта будзе смачна. Такое, як у крамах, напрыклад, ну, я лічу, што падобныя. Хаця многія беларусы кажуць: «Ой, тут грэчка такая несмачная, у нас лепей», і вязуць. Я гэтага не разумею, што збіваюць Беларусі, вязуць гэту грэчку. Та божа, гэта такая самая грэчка перапрацаваная гэта. Я разумею, калі яны купяць вось гэту зялёную грэчку, то тады могуць яшчэ нешта казаць, бо ў Беларусі яна не такая папулярная была. А гэта, ну, звычайная грэчка. Бульба для мяне таксама такая самая, а вось мае знаёмыя там жалуюцца, што вот яны не могуць дранікі рабіць, бо бульба вельмі салодкая. Ну, я не ведаю, дзе яны гэтыя бульбы купляюць, для мяне яна нармальная, ну, я на кірмашы купляю, можа, таму. У крамах я не ведаю, мне здаецца, я ўсё спісваю пасля ковіда, але мне здаецца, калі вось мы толькі прыехалі, прадукты былі больш якасныя ў крамах. А зараз пасля ковіда вось это я сабе так падумала, што вось ім трэба вярнуць свой эканамічны стан, бо ён тады так падупаў, і цяпер шмат дадаюць, проста ідзе упор на нейкую таннасць прадукта ідзе. І вось нават вось кіндары былі, і апошнім часам я пачала глядзець склад гэтых кіндараў. Там у асноўным складзе проста, калі раней там можа нешта было нармальнае, то цяпер гэта проста тлушч і цукар, і там больш, ну, абсалютна нічога няма. І нешта зараз вось купіць сабе, вось калі ты хочаш, ты не дома і недзе хочаш нешта з'есці, ты не купіш сабе, ну, трэба перабраць шмат. Вось я неяк ішла з працы, я не паспявала, я ўжо разумела, што я хачу есці, і ўсё, што я змагла сабе купіць, гэта банан. І я такая: «Ну, яшчэ, можа, ёгурт які-небудзь сабе пітны вазьму па дарозе». І я пачала глядзець проста склад, і гэта проста на 100 грам гэтага ёгурта 40 грам цукру, 50 грам цукру, 60. Ну, я в итоге скыр купила сабе. Это вот скыр можна купіць, кефір можна сабе купіць, вось з такіх нармальных, нейкі там тварог. І кожны раз я цяпер проста столькі часу, ну, я ўжо цяпер ведаю некаторыя прадукты, которые, пэўна, у мяне ёсць, которые бяру, а калі нешта новае, то для мяне гэта вельмі шмат часу трэба страціць, каб прачытаць, таму што ты пачынаеш чытаць гэты склад, і у цябе проста валасы дыбам становяцца ад таго, што ты проста думаеш, калі ты гэту рэч дома робіш, ты думаеш: «Ну, навошта вось гэта, ну, проста гэта можна зрабіць вось проста 3 складнікі і ўсё, і гэта было б натуральна. Навошта вось гэта там дабаўляць гэта». Ну, і вельмі цяжка цяпер нешта сабе купіць, таму што я цяпер склад чытаю. Калі не чытаеш склад, то вельмі можна проста харчавацца, вось як я скажу. А мне цікава вось, напрыклад, у Амерыцы, як там вот на 100 грам, напрыклад, не ведаю, якой-небудзь таго ж ёгурта, колькі там звычайна цукру, бо вот усе кажуць, што вот у Амерыцы там гаразда хужэй усё. Вот мне цікава, як у вас з гэтым? Я не згодна з тым, што кажуць, у Амерыкі ўсё нашмат горш. Людзі, якія звычайна так кажуць, яны проста не заўважылі, што ёсць нашмат лепш яшчэ ў Амерыкі. То бок агулам у Амерыкі дыяпазон таго, што дасяжна, нашмат большы. Я такога не бачыла прынамсі ў Беларусі, асабліва, ну, я не скажу, я не жыла ў іншых краінах доўга, каб вось усё заўважыць. Але што я тут бачу, што абсалютна ўсё, што я магу ў інтэрнэце знайсці, нават там у нейкім кітайскім сайце перакласці рэцэпт, ці там тайскі, усё ёсць, усё дасяжна, усё можна прывезці, усё нават нейкіх у лакальных крамах ёсць. Тут жа шмат народу, і ва ўсіх ёсць нейкія свае вось гэтыя бурбалачкі, раёны, і можна якую заўгодна. Хочаш там сухі, дзікі шчавель прывязі і звары сабе суп. Ну, карысна. Дзе ты такое будзеш у Польшы шукаць? Мне здаецца, у вас ўсё ж такі больш разнастайнае, аднароднае кам'юніці, так бы мовіць, польскае. А тут усё, што заўгодна. І нейкія дзікія гэтыя арэхі, столькі тут розных арэхаў ёсць, не толькі тыя вось, якія мы звыклі у крамачкі сухафруктаў купляць. То бок шмат чаго можна купіць. Але вось калі тычыцца менавіта
выпрацаванай ежы, якая вось у крамах, тут, мне здаецца, ўсё даволі аднародна па ўсяму свету. Глобальна мэта як мага танней прыгатаваць і як мага даражэй, каб ўсё яшчэ купіў пакупнік, гэта прадаць. І тут тэхналогіі ў Амерыкі, я б сказала, не тое, каб больш развітыя, менш рэгуляваныя, мне здаецца. Я нават дазволю так сабе сказаць, што, напрыклад, ну, вось метады не ведаю, як там у Польшы, метады, як там рабіць драбленне, гамагенізацыю прадукта. Тут проста на ўсіх парах максімальна вось тэхнічна, як мы гэта можам зрабіць, там спачатку прадрабілі, потым праз мембрану прапусцілі. То бок там у канцы ідэальны гамагенны прадукт, які падабаецца пакупніку. Але з пункту гледжання здароўя, калі любы максімальна карысны прадукт ты прапусціш праз вось гэту сістэму драбнення, ён ужо пракантактуе нават з паветрам і проста разарве ўсе мембраны і валокны, гэты прадукт у канцы проста харчовага пункту гледжання нішто. Ўсё ўжо там памёрла, ўсё ўжо акіслілася, і як бы гэта норм. Гэта ўсё яшчэ на этыкетке будзе напісана, як вось гэта быў яблык. Але, напрыклад, яблыкавае пюрэ, якое там у Беларусі зрабілі, якое ў Амерыкі зрабілі, гэта па складу аднолькавы можа быць прадукт, а з пункту гледжання, як яго падрабілі, і па смаку, як гэта справіцца, гэта абсалютна розныя прадукты. І таму як бы я бачу, што гэта нашмат горш яблыкавае пюрэ у Амерыкі. Я яго не магу купіць. Той самы час, як сама я магу яго лёгка зрабіць. Яблык на звычайным блендеры 3 разы пшыкнуў, гэта нармалёва, нічога кепскага там няма. То бок ёсць горшая вось гэта частка. Але той же самы час я бачу, што яблыкі ты можаш набыць у фермера, напрыклад, у лакальнага. Тут ёсць так званыя вось community supported associations. І гэта вельмі распаўсюджана. То бок вельмі распаўсюджана мець нейкую вось ферму, і людзі могуць замовіць, і табе дадому кожны тыдзень там будуць скрыначку з нейкімі прадуктамі, якія выраслі менавіта там. Прывезуць, і гэта як бы з аднаго боку гэта магчыма, дзякуючы таму, што капіталізм развіты, ўсё вось такое на зручнасць, сервісы развітыя вельмі. Але з іншага боку, гэта вельмі карысна, гэта ўсё яшчэ дасяжна, усім дасяжна. І тым, хто ідзе ў Макдональдс кожны вечар з дзецьмі, і тым, хто вось, усім дасяжна. Але чамусьці людзі вось выбіраюць у гэтай шырокім дыяпазоне нешта пэўнае, што ім звычайна, па нейкіх вось сямейных традыцыях. Хто вырас тут і хто для каго нармальна хадзіць вось гэтыя рэстарацыі, харчавання, нават не скажу хуткага, таму што амерыканская звычайная ежа, яна вось такая. Там бургеры, наггетсы. Гэта не нешта, што асаблівае вось для хуткага харчавання. Не, гэта проста традыцыйная ежа такая. І хто прызвычаіўся да гэтага, ім вельмі цяжка зразумець, што можна дастаўку замовіць не з Макдональдса, а можна дастаўку замовіць з фермерскай вось гэтай вось з фермы гэтай, табе будуць прывозіць ежу, вырашчаную на гэтай зямлі, без транспарціроўкі на там некалькі сотняў, без нейкіх там адмысловых тэхнік, каб там захаваць гэты прадукт. Яго не трэба захоўваць. Ён тут вырас, яго табе прывезлі, калі ён сапраўды ўжо сазрэў, і гэта будзе абсалютна іншы яблык з пункту гледжання хіміі, вось што там ёсць, у параўнанні з яблыкам, які там везлі, не ведаю, з Гішпаніі, таму што там не ведаю. Гэта проста вось пра тое, што шмат чаго дасяжна ў Амерыкі, і з пункту гледжання таго, што разнастайныя народнасці жывуць, і проста дастаўка працуе на любым сайце ў Амерыку. Не ведаю, як з Польшай, але ў Беларусь дакладна не ўсё можна замовіць, або там кошт дастаўкі будзе вельмі дарагі. Я бачу, што я вось дзікі там шчавель замаўляю з горнага нейкага рэгіёна, ці там аліўкавы алей там з Палестыны уручную, як там драбяць зялёныя гэта аліўкі, ураджае вось гэтага года, запісаны на відэа. І я як бы думаю, я не ўпэўнена, што калі б я жыла там
у Арменіі ці Беларусі ці Польшы я магла б так лёгка даставіць вось гэтыя аліўкавы алей. Просто таму, што ў Амерыкі нашмат больш людзей, і яны маюць магчымасць вялікую порцыю гэтага алея прывезці вось у Чыкага, напрыклад, і тут ужо ў Чыкага шмат пакупнікоў, дакладна нехта знойдзецца, і як бы вось праз гэта магчымасці ў карысным сектары амерыканскія таксама вельмі вялікія. Вось. Ну, я тут трошки якби і згодна, і не згодна з Янай. Ну, трэба разумець, што ў Амерыцы, ну, нягледзячы на то, што там міты, што тут грошы з неба падаюць, у Амерыцы вельмі шмат бедных людзей. І нават, ну, такіх ніжэй за сярэдні клас. І трэба разумець, што ўсе гэтыя фермерскія прадукты, што ўсе гэтыя арганічныя, якія пазначаны, яны вельмі шмат каштуюць. І не кожны можа сабе дазволіць гэта. Напрыклад, вось у Амерыцы, калі вы возьмеце звычайны там хлеб, ну, я не ведаю, колькі ён там будзе каштаваць, даляр з чымсьці, тоставы. І ты адвернеш яго, і там, ну, проста вось такі складнік інгрэдыентаў, якія сур'ёзна, хлеб гэта павінна быць вада, мука, там соль і ці дрожджы, ці закваска. А там проста, ну, абы што, ён вельмі некарысны гэты хлеб. Але яго ўсе бяруць, таму што звычайны добры хлеб на заквасцы каштуе $7. І як вы думаеце, ці можа кожная сям'я сабе набываць за $7 хлеб? Ну, то бок не. Ці, напрыклад, паехаць, у нас сям'я, ну, я не ведаю, па дастатку, хай будзе там сярэдня лічыцца. Але мы не ездзім на фермерскія рынкі, нават я прыхожу ў краму і гляджу кошт на памідоры, арганікі, не арганік, я беру не арганік, таму што, ну, калі на 5 чалавек, ты не набярэшся гэтага. І калі мы кажам пра мас-маркет, не такія, да, у Амерыцы шмат магчымасцей, можа, шмат больш заможных людзей, і, ну, і калі насамрэч падумаць, там морква, капуста, цыбуля, это ўсё буракі, там будзе не так дорага, можна прыдумаць, там выкруціцца, на скідках вельмі хто есць мяса, заўсёды можна прыйсці ў краму і, напрыклад, там у 2 разы ці ў 3 разы танней набываць мяса, калі там 3 дня засталося да срока яго годнасці, але, ну, табе трэба можна сёння вось купіць за вельмі танна і сёння вячэру прыгатаваць. Можна выкруціцца. Але вось такі мас-маркет, ён нашмат горш за Еўропу, таму што вельмі шмат складнікаў, якія ёсць у гэтым мас-маркеце, у гатовых прадуктах, полуфабрыкатах, яны забаронены ў Еўропе, яны проста забанены ў Беларусі, у Еўропе, а ў Амерыцы гэта ўсё дазволенае. І калі вы там прыйдзеце у краму, і я хочу, напрыклад, я лінуюся там спекці торт, ці няма мне часу, таксама трэба разумець, што шмат амерыканцаў вельмі шмат працуюць, купіць дзіцяці торт на дзень народзінаў, то, ну, у краме ты не знойдзеш, які б то не быў выбар, там няма добрых тартоў, яны ўсе не смачныя і не карысныя. А каб замовіць, я таксама глядзела кошт, это, ну, часам $100 торт. І ты думаеш, ніхера сабе, я не магу $100 камусьці аддаць, каб мне прыгатовілі карысны смачны торт. Ну, таму я гатуюся сама, але вось, ці, напрыклад, едзеш ты ў вандроўку, і заўсёды, ну, спыняешся там паесці на нейкіх запраўкі, ці нейкія рэстарацыі табе прапануюць, там ніколі, амаль ніколі, ну, вельмі мала ты знойдзеш выбара ежы, які нармальны, акрамя бургера і усякай херні. І трэба, і мы там, калі ўжо, ну, мы там раз дазволілі дзецям з'есці тыя бургеры ў вандроўцы, 2, а калі гэта вандроўка доўга, ну, тебе ўжо проста ванітуе, і там едзеш у нейкі спецыяльны магазін, у Walmart, каб салат набыць, той салат і то будзе не зусім карысны. Ну, то бок гэта вельмі шмат замарочыцца трэба, часу і грошай, каб вось гэты выбар зрабіць у карысць здаровага харчавання. А калі ты проста, вось у цябе няма часу, ні грошай, ні жадання, ні сілаў, ну, то проста няма іншага выбару, як браць гэтую вельмі несмачную, вельмі, ну, можа, ім смачная, мне некарысную ежу. І яшчэ апошні каментар да нас прыходзіла, калі Маша, трэнерка фітнесу у дагутарку, яна такое зрабіла, ну, цікавы каментар, што ў Беларусі было б тое самае ў Амерыцы, калі б гэтая ўся самая ежа стала даступная беларусам. Яе проста няма гэтай таннай перапрацаванай ежы. А калі б вось завезлі ўсе амерыканскія прадукты, вось можна за $1 хлеб купіць, там ці за 3, ну, большасць беларусаў, у іх няма грошай, яны б рабілі точна такі ж выбар у, ну, на карысць гэтых нездаровых, але хуткіх і танных прадуктаў. Воль, я вельмі заўсёды уважліва стаўлюся вось да гэтага боку фінансавага, прадуктавага і здаровага харчавання. Таму што вось правільна, трэба казаць пра асалоду, казаць пра здароўе, але фінансы таксама вельмі важны. І тут я магу толькі тое сказаць, што я згодна з тым, што калі ты прыходзіш у краму ці кафетэрый, там няма варыянта
купіць карыснае і таннае. Няма варыянта. Але з гэтага я раблю выснову не тое, што ну я куплю таннае і некарыснае. Я раблю выснову, што я мушу абавязана падрыхтаваць сабойку, калі я еду. Калі я гэтага не зраблю, я нашкоджу свайму здароўю і гаманцу адначасова. То бок людзі, якія вось ведаюць, што ну няма варыянта, толькі вось бургер купіць. Чаму вы кожны раз купляеце бургер? Ну вось так, няма хлеба, напрыклад, я ведаю, вось я хлеб, які толькі нядаўна знайшла нарэшце, які там веганскі, які карысны, які не каштуе $12. Знайшла за $6 карысны хлеб вось з прарошчанага зерня, драблёнага зерня, нават муку яны не назвалі гэта. І ён смачны яшчэ. І ён каштуе $6. Але я да гэтага я не купляла хлеб за $1, хаця магла б. Ён танны, ён смачны. Я проста вырашыла, што значыць мы не ямо хлеб. Калі няма вось гэтага добрага хлеба, мы значыць не ямо яго. І гэта цяжка. Не кожны гэта можа вырашыць. Нават вось з мясам. Мяса вельмі дарагое. Вось гэта ялавічына. Чамусьці вось мы кажам зараз пра кошты і ўсё роўна абмяркоўваем мяса. А навошта есці ўвогуле мяса? Я нават з пункту гледжання эканоміі. Калі ёсць соевае мяса, калі ёсць бабы, столькі бабоў тут разнастайных у Амерыцы, 20-30 відаў, ты іх пакуль усе пакаштуеш, а яны розныя. Навучыся гатаваць, а гэта белок, гэта валокны. Гэта можа быць смачна, калі навучышся гатаваць і будзеш гэта гатаваць. То бок, калі ты чалавек, які бедны, ты думаеш, што куплю вось гэта таннейшае мяса. Так неправільны адказ. Ты просто мусіш купіць бабы, адкрыць рэцэпт, правесці вечар за чытаннем, як вось гэта гатаваць. І тады ў цябе будзе і карысна, і эканомія. І калі навучыся гатаваць, будзе смачна. Не з першага раза, як заўсёды атрымліваецца. Таму вось я пра тое, што так, няма карысна. Калі ты бедны, ты не маеш варыянта пайсці ў кавярню, ты не маеш варыянта пайсці проста у краму здаровага харчавання і хуценька купіць нешта здаровае. Гэта вось тое, з чым ты маеш вось сітуацыю. Нехта, хто багацейшы, так, ён можа пайсці і купіць за $100 карысны тортик і сказаць: не вельмі цяжка карысна харчавацца, просто купі. Я пісала ў гісторыях, што я вось замовіла дастаўку ежы, карысная, веганская, пратэіна шмат, але гэта каштавала. І я вось упершыню гэта зрабіла. А да гэтага я ўсё гэта гатавала як бы сваімі рукамі. І ніколі не хожу, вось, напрыклад, не купляю той хлеб, таму што гэта проста не варыянт. Нават калі няма грошай. Таму што гэта не несе карысці нічаму, апроч мозгу, яму не трэба асабліва працаваць, прыдумляць, што гатаваць новае, эксперыментаваць. Яму гэта звычайна. І з усяго цела, з столькіх органаў палагацца на мозг, гэта неправільна. Гэта як мы супраць дыктатуры тут. Вось гэта дыктатура мозга, яна мусіць быць спынена. Мы мусім пагаварыць пра скуру, пра печань, пра страўнік, кішачнік, мікрабіём. Это мільярды маленькіх жывых істотаў у нас. Яны хочуць харчавацца там бабамі, сачавіцай, а не вось гэтым хлебам. Так што беднасць гэта, канешне, велізарная праблема ў Амерыцы. Тут шмат людзей, якія не могуць дазволіць сабе ежу з секцыі здаровага харчавання. Але ад іх патрабуецца мудрасць і інтэлект, якія таксама, як мы ведаем, звязаны з фінансавым становішчам у сям'і і асяроддзі, дзе ты вырас. Гэта таксама, я разумею, вельмі проста сказаць. Я вырасла ў пэўнай сям'і, і я не ведаю, кім бы я вырасла, калі б я харчавалася з Макдональдса і калі б мне не адукоўвалі пэўным чынам. Так што, трэба вось, ёсць магчымасці і з нізкім бюджэтам харчавацца карысна. Мне здаецца, гэта не столькі пра бюджэт, сколькі пра нейкую крэатыўнасць і мэтанакіраванасць. Вось паставіць прыярытэт: першае здароўе, другое смак, і вось не даваць, не згаджацца на меншае, нават калі ў цябе
нізкі бюджэт. Дарэчы, яшчэ пра нізкі бюджэт, вельмі часта нават людзі, якія бедныя, яны пераядаюць. Нават вось той ежы, якая некарысная, несмачная, пераядаюць. І вось калі ў цябе няма грошай, чаму б проста не адмовіцца вось ад ежы? Я ем 2 разы на дзень. Хаця магла бы есці і 5 і быць пастаянна сытай. Але калі вось я бачу, што у мяне няма часу, вось мой лайфхак, калі няма часу, не гатаваць. На жаль, як бы я не магу прыйсці да іншага. Я прызвычаілася нават з маім вось цукровымі такімі праблемамі. Я прызвычаілася, што я ўжо магу трымаць дыяпазон галадання там з 6 вечара да 8, 10, 11 раніцы. І гэта, як бы я лічу, і карысна, і эканомна. Што можа быць эканомней не паесці зусім. Але і гэта магчыма для кожнага чалавека. Але людзі прывыклі, што 3 разы мы мусім з'есці бургер. Прыйшоў час есці, значыць, трэба есці. Ды не трэба вам есці. Нават дзецям, вось, калі дзецям не казаць, што зараз абед, яны насамрэч лёгка могуць прапусціць яго. А калі яны ўжо прагаладаюцца, яны з'ядуць і выдатна порцыю бабоў, і нават не заўважыць, што гэта нешта не такое смачнае і салёнае, там, салодкае, як там нейкая перапрацаваная ежа. Таму што яны рэальна ўжо галодныя. Вось. Так што такія вось лайфхакі для тых, у каго няма грошай, да якіх я перыядычна таксама адношуся, шчыра кажучы. Ну, правильно, ты кажаш, гэта павінен быць нейкі ўзровень свядомасці ў чалавека. Ён сам, калі гэта не выхавана ў сям'і, ён сам прыходзіць. Але я заўважаю, можа, гэта тэорыя замоваў, але дзяржаве агулам невыгадна вучыць людзей здарова харчавацца, таму што яны зробяць з усімі гэтымі прадуктамі. Я заўсёды кажу мужу, я не разумею, як людзі, ну вось гэтыя тарты, всякія пірожныя ў крамах, там нават няма крэма, там просто нейкая цукровая пудра, узбітая з вадою, і гэта іх крэм. Калі я там прывыкла, што я люблю крэм там з крем-чызам, якісьці такія з вяршкамі змяшаць, гэта мой любімы крэм. А там просто цукровая пудра з вадою. Як гэта можна есці? Чаму людзі гэта набываюць? Што за зомбаванне? І я вось думаю, а калі людзі перастануць, што яны будуць рабіць гэтымі таннымі тартамі? І нават у школе, так смешна, у школе у маёй дачкі была урокі заняткі здаровага харчавання нутрициолога. І тут жа пасля гэтых заняткаў ідуць на ланч, на якіх іх кормяць всякай хернёй. Мяне дзеці не едяць ланчы, прычым што мы дома, ну бывае, піцы едзім, і тыя бургеры, не буду адмаўляцца, але тое, што даюць у школе, это увогуле будзе нейкая замарожаная піца разагретая, тому што ў амерыканскіх школах няма кухань, там прывозяць гэтую ежу, максімум, што яны могуць падагрэць яе там, не так, як у беларускіх, што там у чанах варяць супы і гэтак далей. І просто вось, ну вось, ці, напрыклад, там канец года ім прыносяць там настаўніца нейкія капкейкі, донаты, за любую там некую дасягненне ім цукеркі даюць, нават кіроўца аўтобуса, ой, ты сябе добра вела ў аўтобусе школьным, вось табе цукерка. Ну, то бок любое паашчэнне, вось гэта праз цукар, праз нездаровую ежу. То бок агулам, калі культура, ўся вось такая праблема амерыканцаў, калі агулам взяць номер 1, гэта культура, якая ідзе ад дзяржавы і распаўсюджваецца на сем'і. Так, 100% згодна. І гэта вот, напэўна, галоўны адказ Алесі, як адрозніваецца. Адрозніваецца не сама нават ежа, а то, што яны прызвычаіліся есці. Вось гэта зусім не суп і не нейкая каша з катлетай і салатам. Вось наша ўяўленне пра ежу, яно вось выглядае інакш. Там са школы тое, што мы не выбіралі, тут яно абсалютна іншае. Я яшчэ хацела дадаць, вы казалі пра мяса, што яно дарагое. У Польшчы таксама ёсць такая праблема. Тут калі купляеш, напрыклад, мяса, і там вельмі шмат, я не ведаю, колькі гэта па адсотках, но просто калі гатуеш гэта мяса, ва ў звычайнай краме, калі яго купіш, просто яно потом з яго выцякае вада, просто яна настолькі напампоўваецца гэтай вадой, што это жах. І ну вось кажу, што там лакальна. Я жыву ў Польшчы, а хожу ў турэцкую краму, каб калі мне вот трэба мяса, купляю ў турэцкай краме. Ну вот у іх пакуль яны яшчэ трымаюцца, не пхаюць туды вады. А наконт хлеба, то трэба я вось, напрыклад, дома сабе раблю на заквасе свой хлеб. Адзін раз трэба было пачакаць, пакуль вырасціць гэту закваску,
і ўсё, яна цэлы час стаіць у лядоўні, потом проста яе падкармлюеш, хлеб зрабіў, паставіў, і цэлы час яна ёсць. І гэта ўсё, толькі мука, вада і соль. 3 складнікі, больш нічога не трэба, і вельмі танна выходзіць, для кожнага бюджэта будзе добра. Слухайте, ну яшчэ хацела я два пытання абмеркаваць. Адзінае, якое, як нас называюць агрэсіўнымі феміністкамі, мы не можам не абысці. Ось ёсць такое ў Амерыцы такі рылз, дзе там дзяўчыны традыцыйных каштоўнасцей кажуць: я не феміністка, я ўмею гатаваць. Ну і гатоўка гэта нібыта вось такая жаночая абавязак, і ўсе павінны ўмець гатаваць, але пры гэтым кажуць, што лепшыя шэф-павары, ну гэта ж мужчыны. То бок жанчыны вось на кухні дома гатаваць ок, а калі ты там уже рэстарацыі ці вядомы шэф-повар, то гэта не ок. Я ведаю, што ў Лесі вельмі шмат гісторый пра гэта і меркаванняў, тому што нават я чытала такое, ну, што зразумела, гэты стэрэатып прыйшоў ад таго, што жанчын проста не дапускалі ў гэтыя сферы шэф-павароў, і ну як роўная колькасць ёсць па свеце мужчын і жанчын, якія гатуюць добра і дрэнна, тут няма не ад гендара залежыць, але менавіта ў нейкія вышэйшыя катэгорыі жанчын не пускалі. Што, Леся, раскажы нам свае гісторыі, можа падзяліся тым, што ты распавядала ў сябе ў соцсетках. Так, я зараз пачну і тут накінуцца зноў. Вы нас уже Прыйдуць ярыя так обозвали радикальными, так что уже можно все радикально. прыйдуць ярыя кухары і зараз напішуць: гэта ўсё не з-за таго, што мужчыны не дапушчаюць. Але ўсё роўна я, напрыклад, была свядкам таго, што вось працавалі мы разам, была жанчына, которая як бы ўсё рабіла амаль у нашым вось калектыве, і ну я, калі ў нас звольніўся намеснік шэфа, я думала, што вось яе паставяць, таму што яна ўсё рабіла. Ад укладання меню, нейкія там замовы, яна магла спакойна перайсці там, напрыклад, у мой банкетны аддзел на сняданне, пайсці сабе, ну яна ўсё гэта ведала, ўвесь працэс. А проста потом прыходзіць гэты дзень, і ну, вядома, яна таксама была ўпэўнена, што гэта будзе яна. Ну, чалавек, который робіць працу сваю добра, і ён ведае, што ён яе робіць добра і заслугоўвае на гэта, ён чакае, што ну як бы нармальна чакаць, што цябе павысяць. А гэта месца проста аддалі мужчыне, назовём так, который быў знаёмым шэфа, але ён увогуле нават ну ён мог п'яны прыйсці, напрыклад, на працу. У мяне ўжо ў каментарах пісалі, там як я пісала, што ён прыходзіў пад наркотическімі, ну ён просто прыходзіў, ну я не ведаю, што ён ужываў. Ён ужываў наркотыкі. Як бы ён гэта не скрываў, таму што ён яшчэ прапанаваў, ён нават мне прапанаваў неяк на працы, каб я ў яго купіла. Ён кажа: я з Амерыкі замовіў, класны. Это я збіралася ісці вось на гэты дзяржаўны экзамен па польскай мове. І я такая, ну я кажу там дзяўчатам: ой, я так хвалююся, ну гэта ўсё-такі дзяржаўны экзамен, там толькі вось як я зараз не здам, наступны раз паўгады, я вельмі хвалявалася некалькі дзён там, а ён: я табе дапамагу, хочаш не хвалявацца, у мяне кое-што ёсць, хадзі, з Амерыкі прыехала. Ну ён як бы не скрываў. І то, што я ў сябе там у пасце пісала, што ну месца дасталося наркаману, алкаголіку, а на мяне накінуліся там, што ой, а вы ўжо дыягназ паставілі. Так я не ставіла дыягназ. Ён быў прыйшоў на працу, ён стаяў на гэтым учоце, як у нас называецца, ён прынёс і мне паказаў сам. А там на мяне: ой, а хто вам даў доступ да гэтай такой канфідэнцыяльнай інфармацыі? Ні адзін чалавек не дасць. Я кажу: да хто мне даў? Ён сам прыйшоў, паказаў, не толькі мне, но ўсёй кухні паказаў. Ну то есть ён яшчэ і хваліўся гэтым. Для яго это было, што ён, у яго то была такая даведка, што ён зараз не ўжывае як бы. Але ён ужываў, бо ён быў пад уплывам, ну відаць па чалавеку. Это калі ты ў дзяцінстве, бывае, вып'еш піва, вяртаешся з этой вечарыны і думаеш, што ты трэзвы, і бацькі цябе, цвярозы бацькі, і ты вядзеш сябе нармальна, а бацькі цябе не заўважаць. Дык і ён так думаў, але калі глядзіш цвярозым на гэта, ну ты бачыш, што ну ненармальна. Ну і тым больш ён хадзіў сабе нармальна, там нейкі перапынак, сядзеў там траву, які зёлатам сабе паліў, нармальна было, яму як бы нармалю. Ён сабе палучыў гэта месца, ну, і як бы ўсё, ён цяпер шэфам. Па-першае, вось яму выдалі гэта па знаёмасці месца. Вельмі знізілася якасць, таму што ён
увогуле не разумеў, што трэба рабіць. Далей замовы рабіла далей гэта жанчына. Яна зарабляла менш, але рабіла яго працу. Ну, потому што яна была адказная і трэба было працаваць. Напрыклад, калі мы працуем, мы нейкія загатоўкі там пакідаем на наступны дзень, калі мы не прыходзім для сваіх калег, ну, каб яны мелі з чым працаваць, таму што з раніцы не заўсёды ёсць час нешта зрабіць. Ну, то за дзень як бы робіцца. Ён ніколі нічога не рабіў, таму што чалавек не цвярозы, ён ішоў з працы, яму было абсалютна ўсё роўна, што там увогуле будзе, ну, і ярасць спала. Па-першае, як ён выдаваў, ну, я смяялася, што ў яго гэта фокус змясціўся. То есть, напрыклад, калі там па стандартам, ну так образна кажучы, вось кружок той булкі, на твою булку кладзецца там нейкая намазка, то ў яго ўсё гэта ён проста клаў. Вось, напрыклад, было так, што ён не на ўсю булку насмараваў, а там правую частку насмараваў толькі і проста ўсё паўкладаў так пірамідкай проста на правай частцы. Я проста, мне з гэтага было смешна, а мой шэф: «Ой, а ты не магла паправіць?» Ён мне так выказаўся, што чаму я не даглядзела. Я кажу: «А чаму ты не даглядзеў, каго ты назначыў? Гэта мае праблемы, гэта не мае праблемы. Чаму я павінна гэта пільнаваць?» Таксама, напрыклад, пазней у нас было далей таксама абіралі, хто будзе вось там як бы намеснік намесніка. Там у другім аддзеле таксама жанчыну не выбралі, хаця я думаю, што яна была лепшай з усіх тых. Яна там працавала амаль 20 гадоў. У яе быў вялікі досвед, яна заўсёды ездзіла сама за свае грошы на нейкія там курсы, яна развівалася, яна як бы рабіла трэндавыя нейкія рэчы. Ну і вось калі яе таксама не ўзялі, яе звольнілі. Ну, таксама і праз некаторы час я таксама вырашыла, што я таксама хачу адтуль пайсці, таму што я ўжо зразумела, што самым такім вырашаючым было, калі пашлі ўсе прасіць, таму што падвысілася вот эта мінімальная плата ў Польшы. Ну, як бы ўсе пайшлі прасіць павышэння зарплаты, таму што таксама ўсе кошты павысіліся. І было так, што ўсім мужчынам падвысілі зарплату, бо ім трэба сям'ю карміць, а жанчынам нікаму не падвысілі, і мне таксама не падвысілі. Ну, я кажу: так, мне ж сям'ю карміць не трэба, вядома, і ўсё. І тады я звольнілася, таму што я кажу, што гэта ўвогуле недапушчальна, што яны не працуюць, яны п'юць на працы, спазняюцца. Я кажу, я ні разу я кажу, я ж тады так яму зажартавала, кажу: напэўна, каб мне падвысілі зарплату, мне трэба пачаць ужываць наркотыкі і піць на працы. Можа, тады я буду дастойна, каб мне падвысілі. Я лічу, што вельмі ёсць гэта. Хаця, як усе кажуць, жанчыны, я раней увогуле я не бачыла. Для мяне гэта, калі я сюды пераехала, вось гэта вось гендерная такая нейкая нераўнасць. У мяне, напрыклад, у сям'і, у мяне мама ўвогуле, яна не ўмее гатаваць, шчыра кажучы. Хоць у мяне гатаваў заўсёды тата. І ніякіх у мяне праблем не было ўвогуле ў сям'і. Для мяне увогуле гэта было нармальна, што гатуе нехта там альбо жанчына, альбо мужчына. Я неяк ўвогуле не задумалася, таму што ў нас увогуле тата вось ён гатаваў. Калі трэба было там падкараціць порткі, то ён нам нармальна на машынку выцягваў, падрэзаў. Там папрасаваць гэтыя занавескі гіганцкія, то у нас тата прасаваў. Ён заўсёды: так, вы зараз мне спаліце, вы трымайце мне іх, а я буду на этой столкні здаравеннай прасаваць. Таму для мяне гэтыя пытанні гендерныя тут былі пакуль вельмі складана я пражывала, таму што я жыла ў сваёй такой бурбалкі, дзе у мяне не было нейкіх, і падчас школы не было, універсітэце не было, увогуле. Потом я ў Беларусі працавала, нават я гэтага не заўважала. А тут такі рэзкі дысананс у мяне быў.
Вось, мы з Янай уже шмат гэта абмяркоўвалі. Вы разумееце, сябры, што вось тыя жанчыны, якія, насамрэч, становяцца недзе там начальніцамі, там, я не ведаю, дырэктаркамі, шэф-поваркамі, ну, на нейкую займаюць кіруючую пазіцыю, пра што і потым ім яшчэ абвінавачваюць іх, што яны туды прыйшлі па нейкім квотам ці па чамусьці, але насамрэч, разумееце, пра што ім прыйшлося прайсці, наколькі лепшымі ім трэба было стаць, каб усё-такі ўскрапкацца на гэты верх, і праз нейкія стэрэатыпы, і праз сям'ю, то, што іх там абавязак хтосьці сем'і, там яшчэ гэтак далей, а потым яшчэ выслухоўваеш, а ты прыйшла там праз ложак, ці праз там гендерныя квоты, ці ты недастойна. Таму не ведаю, я калі бачу жанчыну нейкую, я не ведаю, дырэктарку ў нейкай пазіцыі, я лічу, што ну гэта яна проста супер разумная. А людзі проста многія гатовы абраць наркамана на ролю прэзідэнта, гвалтаўніка і крымінальшчыка на ролю прэзідэнта, абы толькі там не была жанчына, і абы толькі не быў іншы чалавек, якога там, я не ведаю, дэмакратычныя каштоўнасці. Карацей, гэта ўсё сумна і можна вельмі шмат размаўляць, таму пераходзім рэзка да апошняга пытання. Я ведаю, што ў Алесі зараз выходзіць новая кніга чарговая, трэцяя па ліку, якая называецца «Без цукру, але са смакам». І прям зараз, сябры, праходзіць збор на гронцы, на выданне гэтай кнігі, які можна ж, конечно, будзе падтрымаць па спасылачцы пад нашым відэа. Я перадаю слово Алесе, каб яна распавяла, што гэта за кніга, што там будзе. Я сабе ўключыла 8 такіх падпунктаў, раздзелаў. Гэта кніга будзе сняданак, абед, вячэра, дэсерты будуць, напоі, падліўкі, супы і пасты. І ў кожным раздзеле я сабе так вось паўкладала, каб гэта было па 30 рэцэптаў будзе. І ўсе гэтыя рэцэпты як бы асноўвалася на тым, што як бы я для сябе рабіла. Усё гэта мне прыйшлося і майму мужу пакаштаваць. Цяжкую такую працу правесці для нашага страўніка. Не ўсё ўвайшло ў кнігу, таму што яшчэ хацела сказаць, самае галоўнае, што вось я базавалася на тым, што там не будзе рафініраванага цукру, без дадаткаў розных, вось без розных хімічных дадаткаў і без, што важна, я лічу, без смажання вось ва фрытуры. І як часта можна бачыць, што наліце там цэлы рондаль алею і смажце, і будзе вам смачна. І я як бы гэтага ўвогуле стараюся пазбягаць. І ўвогуле там будзе такая яшчэ мне падказка, на якім алеі лепей смажыць. Таксама як перайсці, напрыклад, я ведаю, як браць фінансавы бок узяць, што калі чалавек усё жыццё на сланечнікавым альбо гэтым рапсавым алеі смажыў, і потом узяць купіць, не ведаю, нейкае какосавае, альбо з вінаграда, альбо з алівак, і ну гэта будзе так і па Польшчы, то я не ведаю, напэўна, ў 5 разоў гэта будзе даражэй. І ты адразу не пераскочыш. Таксама я напісала, як гэта паступова можна зрабіць. Таксама размаўляла, такая беседа ў мяне была з лекаркай беларускай, якая працуе ўжо тут у шпіталі ў Польшчы. Яна дыетолог, нутрыцолог, то есть яна сапраўдны доктар. Не так, як бывае, што закончыў 3 гадзіны курсаў, і ты ўжо спецыяліст. Не, гэта дыпламіраваны доктар, якая давала каментары, напрыклад, як цукар уплывае, наконт мінералаў, як спецыі уплываюць на наш настрой. Таксама, каб гэта не было, што толькі я хацела яшчэ вось, я гатую, я магу нешта там смакавыя некаторыя рэчы як бы расказаць туды-сюды, а вось доктар, каб ужо была нейкая такая прафесійная ацэнка гэтага ўсяго. І таксама нейкія лайфхакі напісала ў гэтай кніжцы. Спадзяюся, што гэта будзе карысна. Я яшчэ планую зрабіць пераклад, плануецца на ангельскую, і таксама зараз паглядзім, як увогуле пойдзе. Магчыма, будзе, каб адразу на Амазоне можна было замаўляць, каб гэта ўжо ўсім было выгадна, таму што я ведаю, ёсць некаторыя складанасці, напрыклад, з другіх краін замаўляць, таму з Амазона мне казалі, што будзе нашмат прасцей, таму я
подстраивайся под публику. Яна, что ты хотела сказать? А я хацела удакладніць, там збор, як перадзамова, то бок ты проста замаўляеш або гэта падтрымка? Таму што гучала так, што гэта падтрымка збора, але насамрэч там жа не падтрымка збора нейкага там для кагосьці. Это проста перадзамова, то бок ты сам атрымліваеш Мгм. карысны матэрыял, а не проста падтрымліваеш напісанне. Я правільна зразумела ж? Так, так, там некалькі лотаў ёсць. Там, адзін з такіх галоўных гэта прадзамова. Дадаткова да гэтага, калі вы ў Варшаве, то плануецца ў Варшаве яшчэ прэзентацыя гэтай кнігі, таму там, ёсць яшчэ такі лот, што адразу прадзамова і квіток Клас. на прэзентацыю. Малайцы. Так, сябры, заходзьце па ссылцы, выбірайце лот. Там ад самай маленькай сумы і вышэй, колькі вам зможа, а маленькая самая сума это проста кубак кавы ў Старбаксе, але не набывайце тую салодкую каву ў Старбаксе, а заданатьце і атрымайце параду, як цукар не ўжываць і ўвогуле кнігу перадзамову. Падтрымліваем беларускае і карыснае. Дзякуй вам, дзяўчыны, за сённяшнюю гутарку. Мне было вельмі цікава, вельмі карысна. Абавязкова сыйду за яе з нейкімі ў сабе галаве ўжо планам, парадамі, як змяншаць цукар. Сябры, калі вы ведаеце нейкія лайфхакі, напішыце нам у каментарах, можа, сваю гісторыю, як вы пазбавіліся ад цукровай пасткі, ці як вы наладзілі здаровае харчаванне, ці, можа, вы жадаеце, і у вас ёсць нейкія пытанні, то я думаю, Яна, Алеся вам адкажуць як эксперткі ўжо ў здаровым харчаванні. Таму дзякуй, дзяўчыны, дзякуй, сябры, падпісвайцеся, падтрымоўвайце таксама Ласкатух. У нас спасылка таксама будзе ў апісанні, як можна падтрымаць Ласкатух. І да пабачэння. Да пабачэння. Дзякуй за размову. Вельмі цікава было. Дзякуй, я яшчэ хацела дадаць, дзякуй вялікі за размову і таксама прызваць усіх, каб падпісаліся на дзяўчат, таму што я сачу і ў інстаграме, і на Ютубе заўсёды гляджу, мне заўсёды цікава. Усе выпускі праглядзела. Па-першае, гэта трэба, каб жанчыны падтрымлівалі жанчын. Па-другое, гэта цікава, а па-трэцяе, гэта беларускае. Таму вось 3 пункты гэта ўжо, чаму трэба абавязкова ўсім падпісацца і яшчэ сабе рэпост зрабіць. Таму што, ну, дарэчы, мне вельмі падабаецца, што вы робіце, таму поспехаў вам яшчэ і жадаю, каб вашы і менш злых каментароў супраць феміністкі. Дзякуй. Хай Дзякуй. пішуце злыя, гэта прасоўвае контент. Пішыце, Ну так, сябры. Пішыце ўсё, што у вас прыходзіць у галаву. Дзякуй, Дзякуй. дзякуй, Алеся, за добры водгук.